хвалёны Езус Хрыст. У эфіры чарговы выпуск перадачы sdb.by News, і з вамі мы, яе вядучыя. Лізавета і Кірыл. 31 студзеня салезяне ва ўсім свеце адзначаюць урачыстасць свайго заснавальніка, святога Яна Боско. Не абышла гэта падзея таксама і нашу краіну. І сёння мы рады падзяліцца з вамі відэааглядамі са святаў у Мінску, Смаргоне і Бараўлянах. Адметным гэтае свята рабіла тое, што салезянская сям'я павялічылася на 6 чалавек. Да галіны салезян-супрацоўнікаў у Мінску далучылася Тацяна Купцова, Тацяна Амбражэй і Дземянкова Інна. А ў Смаргоне Дзяніс Акуліч, Эдуард і Вераніка Рогач. Віншуем іх з гэтым важным і адказным крокам. А таксама жадаем сапраўднай салезянскай радасці на шляху да святасці. Не абышлося і без адмысловых гасцей. Так у Мінск завітаў біскуп Аляксандр Яшэўскі. А ў Бараўляны апостольскі нунцый арцыбіскуп Габар Пінтер. Кожнае свята было прасякнута цёплай атмасферай і любоўю. Але што вам казаць, глядзіце самі. Што прымаю на сябе абавязак жыць паводле праекта апостальскага жыцця, аб'яднання салезянаў супрацоўнікаў, а ў сувязі з гэтым быць верным вучнем Хрыста ў каталіцкім касцёле, працаваць у тваім валадарстве, асабліва дзеля падтрымкі і збаўлення моладзі. Ад імя касцёла і аб'яднання прымаю абяцанне, дадзенае вамі Богу у аб'яднанні салезянаў супрацоўнікаў. І вось надышоў гэты гістарычны момант. Шарык з Матроскіным змянілі шыльду на хаце. Усе сябры ад радасці запляскалі ў лапу. 50 на 50 и убираем два варианта неверные. Застается Б. Камилло и Д. Камолло. Так, где что я запамятовал, где что? Камилла, Камолло, Камилла, Камолло. Отказ Б. Камилло. Б. Камилло. Так. Приймаємо отказ Б. Камилло. И это правильно. И ваш выигрыш 0 рублей. 0 рублей. Так, я проиграл. Перамагчы хацелася і не атрымалася. Але не гэта самае галоўнае, не гэта самае важнае. Не гэта тое, што я хачу ў сваім жыцці. Не май 1 000 000 рублёў, але май 1 000 000 сяброў. А пробачте, панічки. Ну, поміж тобою, Іванову, поміж ксяндзом біскупом Олександром. Ну, тады мне 3 яблуки, а ксяндзу біскупу 1. Я не зрозумів, що це за математика.
математика такая у тебя, як это высветлилось? А, ну, просто так вышло, что Чансбиску Финин мне 1 яблок. Слухай, Иванов, а Шекспирскую сливы тебе не видел? Сливы... Ну, здається, ні. Ні. Ну, добре, сливи не видел. Добре. 4 сливи поділи на 2. 4 і ще Ксензу біскупу. И что за свое? Что это за математика такая высветлилась? Ну, просто я сливы не люблю вообще. Так, Иванов. Плата, дрянный отказ. Чому? Що неправильно? Які правильно? Правильный отказ я тебе поставил чуть. Бойко. Але за що? Тримай. Религия, разум, любовь, святый, стороны, что глядите, небо, кровь и беды. Большой новый ритм, чтоб запрос направить, нехай твое сердце разум с нами спевай. Религия, разум, любовь, святый, стороны, что глядите, небо, кровь и беды. Большой новый ритм, чтоб запрос направить, нехай твое сердце разум с нами спевай. Таким было святкаванне урачыстасці святого Яна Боска ў 2018 годзе. А на сёння у нас усё. Ставьте подобайки, подписывайтесь на наш канал, пишите комменты и до побачення. З Богом! Ти будеш нас гроші, здається.